Аўтобус з беларусамі трапіў у ДТЗ паблізу ад гораду Жэшаў у Польшчы. Ён сутыкнуўся з аўтамабілем і прабіў гукаізаляцыйную агароджу на трасе. Пацярпелых падчас здарэння няма, паведамілі ў паліцыі Падкарпатскага вояводства. Паводле інфармацыі мясцовых служб, аўтобус пад кіраваннем 54-гадовага грамадзяніна Малдовы на кругавым скрыжаванні не саступіў дарогі легкавому аўту. Пасля сутыкнення кіроўца не ўтрымаў машыны і вылецеў з трасы. У аўтобусе было 60 грамадзянаў нашай краіны. Вінаватага кіроўцу аштрафавалі. Сёння ўначы на тэрыторыі Рэчыцкага раёну на Гомельшчыне падымалі знішчальнік для перахопу дрона. Пра гэта паведамляе медыа «Флагшток». Імаверна, гаворка ішла пра расійскі шагат, які заляцеў у Беларусь падчас масаванай атакі на Украіну. З павелічэннем частоты і масавасці атакаў расійскіх войскаў залёты расійскіх БПЛА пачалі адбывацца рэгулярна. Напярэдадні ў соцсетках пачалі з'яўляцца відэа з беспілотнікамі над беларускімі рэгіёнамі. Прычым, калі меркаваць са здымкаў, гэта як дроны-падманкі, так і беспілотнікі з баявой часткаю. Нагадаем, у чацвер расійскі дрон даляцеў да беларуска-літоўскай мяжы. Праз пагрозу залёту расійскіх БПЛА польскія вайскоўцы падымалі ў паветра знішчальнік. Галоўную цэллю начнога абстрэлу з боку Расіі былі заходнія рэгіёны Украіны. Найбольш пацярпеў Львоў. Там разбураныя некалькі будынкаў, у тым ліку дзіцячы садок. Пры гэтым паветраная трывога гучала ў шэрагу украінскіх рэгіёнаў. Выбухі чулі на Сумшчыне, Харкаўшчыне і Херсоншчыне. У Чарнаўцах ад удару расійцаў загінулі як найменш 4 асобы. ЗША аднавілі даставу зброі. Пра гэта ў сваім вечаровым звароце паведаміў Уладзімір Зяленскі. З ягоных словаў, цяпер ідзе праца над новымі пакетамі дапамогі і вырабам зброі на тэрыторыі Украіны. Ключавым прыярытэтам Зяленскі назваў супрацьпаветраную абарону. Ми маємо політичні сигнали найвищого рівня. Маємо політичні сигнали найвищого узроўню, добрыя сигналы, у тым ліку ад Злучаных Штатаў Амерыкі, ад нашых еўрапейскіх сяброў. Паводле ўсіх дакладаў даставы адноўленыя. Працягнем працаваць на наступным тыдні з амерыканскім бокам на вайсковым узроўні. У прыватнасці нашыя вайскоўцы з генералам Келагам. Таксама рыхтуем новыя еўрапейскія абаронныя пакеты. У чацвер пра аднаўленне даставы зброі напісалі Reuters і Associated Press. Паводле іх інфармацыі, Злучаныя Штаты ўжо перадалі ўкраіне 155-мілітровыя артылерыйскія снарады і высокадакладныя ракеты для сістэмаў «Хаймарс». Раней агенцтва Reuters пісала, што гэты пакет першы ініцыяваны беспасярэдне Дональдам Трампам у часе другога прэзідэнцкага тэрміну. Сілавікі Лукашэнкі працягваюць помсціць актывістам праз ціск на іхных сваякоў. Гэтым разам яны прыйшлі да бацькоў блогера Андрэя Павука. Так званае пакаяннае відэа з імі паказаў прапагандыст Грыгорый Азаронак. На відэа жанчыну з заблюраным тварам меркавана маці Андрэя Павука вымусілі асудзіць дзеянні сына. Раней блогер прыйшоў на прайд-парад у Вільні з чырвона-зялёным сцягам. Гэта разлавала прапагандыста ў сілавікоў. Супраць Павука завялі чарговую крымінальную справу за глумленне з дзяржаўных сімвалаў. Як адзначылі ў губазіку, на блогера ёсць ужо больш за 50 справаў. Ці панясуць прапагандысты пакаранне за свае цяперашнія дзеянні? Што пра гэта кажа праект закону аб люстрацыі, які падрыхтаваў офіс Светланы Ціханаўскай. У праграме «Студыя Белсад» пра гэта паразважаў дарадца Ціханаўска ў прававых пытаннях і адзін з суаўтараў праекта закону Леонид Морозов. Что касается журналистов, я не назову журналистов, наверное, не назову их вашими коллегами. Если это будет доказано, что они нарушали закон, условно там, одиозный Григорий, да, то, безусловно, он понесет уголовную ответственность. Но опять мы говорим через суд независимый белорусский. Потому что в концепции, если открыть документ, первым шагом номер 0 является ветинг. Мы проверяем всех судей. Мы говорим, если кто-то служил честно и делал свою работу честно, то, пожалуйста, продолжайте свою работу. Падручнікі для школьнікаў і выхаванцаў дзіцячых садкоў у новым навучальным годзе падаражэюць. Гэта вынікае з росту базавай велічыні. Яе памер сёлета павысілі да 42 рублёў. Згодна з нарматывамі, у дзіцячых садках за карыстанне падручнікамі плацяць 20% базавай велічыні. У школах і ліцэях палову базавай. То бок для школьнікаў сума збору вырасце да 21 рубля. Для садкоў да 8 рублёў і 40 копеек. Год таму плата была меншую на 1 рубель.
Дэфіцыт кадраў у Беларусі расце. Да такой высновы прыйшлі эксперты даследніцкага цэнтру «Бэрок», прааналізаваўшы сітуацыю на рынку працы ў першым квартале. З тэкстам даследавання распавядае мой калега Сцяпан Кубік з Белсат.eu. У якасці пазітыўных зменаў на беларускім працоўным рынку эксперты адзначылі, што колькасць занятых у эканоміцы расце другі квартал запар. Найбольш імаверным тлумачэннем росту занятасці бачыцца эфект шэрагу пастановаў ураду, які захоўваецца, звязаных з павышэннем прывабнасці працоўнай дзейнасці для пенсіянераў, а таксама прыцягненнем замежных адмыслоўцаў. Аднак радавацца рана. На думку аўтараў даследавання, умоваў, каб гэты працэс зрабіўся трывалым і істотным, пакуль няма. Беларусаў мусіць цешыць і паскораны рост сярэдняга рэальнага заробку ў першым сёлетнім квартале ў параўнанні з папярэднім. Вось толькі даследнікі з цэнтру «Бэрок» звяртаюць увагу на два моманты. Па-першае, заробкі растуць хутчэй за прадукцыйнасць працы. А па-другое, кампаніі павышаюць выплаты толькі таму, што мусяць утрымаць кадры. Падрабязней чытайце ў артыкуле Сцяпана Кубіка на Белсат.eu. Больш за ўсё ў выніку непагадзі, што днямі абрынулася на Беларусь, пацярпеў Магілёў. У горадзе былі пашкоджаныя жылыя дамы, лініі электраперадачы, спыняла працу прадпрыемства «Магілёў хімвалакно». Пра гэта распавёў міністр надзвычайных сітуацый Вадзім Сіняўскі. Только за ночь с 9 на 10 мы получили 1500 звонков от населения в городе Могилеве. А в целом в результате прохождения грозового фронта 4500 раз граждане обратились к нам на горячие линии об оказании помощи. Аднак даць рады з наступствамі стыхіі сваімі сіламі ведомства відавочна не змагло. Гэтак у Магілёве чыноўнікі абвесцілі суботнік і заклікалі гараджанаў выходзіць, цытата, «наводзіць парадак на вуліцах». Апроч Магілёва ад навальнічнага фронту моцна пацярпелі Гарадоцкі і Аршанскі раёны Віцебшчыны. Напярэдадні ў вобласці выпаў град дыаметрам да 7 сантыметраў. Кранальная гісторыя ратавання адбылася ў гарадком Баронькі Касцюковіцкага раёну. Мясцовыя жыхары пабачылі бусляня, што выпала з гнязда, і звярнуліся ў МНС. Як ратаўнікі дапамагалі птушаняці, глядзіце ў нашай рубрыцы без каментара. Нашыя продкі да прыходу традыцыі ставіць ялінку на каляды аздаблялі свае хаты вялікімі саламянымі павукамі, якія, як вядома, абароняць ад злых духаў і прыцягваюць у дом шчасця. Героі нашага рэаліці-шоу «Падляскія вакацыі» змайстравалі пару павучкоў сваімі рукамі, а відэапрацэсу падзяліўся Facebook Белсат ТВ. Mnie opowiadali, że to jak z zachodu przyszła choinka, to u nas choinką był pawuk. Tak. I my tak samo w domu w sumie robimy tak, że wieszają pawuka po prostu. Właśnie na Rożdżestwo dowszu nitku trzeba. Dowszu. Тому що ще це було само час такий по жнівах, де та ясома właśnie в господарів була і можна було з її щось зробити. А ті павучки, naprawdę ludzie starali się, robili takie wielkie, хороші, ozdoblane i той pawuk właśnie przynosił do chaty szczęście, bogactwo. Гэта Патрик. Tak. Wow. Ale fajnie, no dobrego nauczyciela my mieli. Sam dziwuję, że moimi rukami Patrzysz i wdało do się. rolowania drów dotknął ja stołomy i no, спасибо вам, буду mieć i pamiątku z rudutów. Ужо ўвечары навіновы эфір працягне выданне «Аб'ектыў». Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы.